Добрый день, шановне господарство, добрый день, шановні сябры. 5 падзеяў ад Вячеслава Сіўчука і я, Вячеслав Сіўчук. Мы кажем про тыдзень з 26 студзеня по 1 листопада 2024 года. Я пропоную наступныя 5 падзеяў. 1 листопада чарговая гадавіна стварэння першага ўрада Беларусі, пачатак паўстання Кастуся Каліновскага. 26 студзеня апошні дзень выбарчага фарса в Беларусі. 26 студзеня 35 гадоў таму прыняты закон аб мовах Беларусі. 4 лютого введение мытаў США супраць Канады, Мексікі, Китая. І 5 падзея 1 лютого вызвалення Паліны Шарэнды Панасюк. 1 лютого вельмі важная дата в нацыянальным календары беларускай нацыі, таму што в 1863 годзе, калі распачалося паўстанне Кастуся Каліновскага, гэта калі Кастусь Каліновскі і его паплечнікі падтрымалі паўстанне в Польшы і распаўсюдзілі его на землі Беларусі і Літвы, адначасна быў створаны першы часовы ўрад Літвы і Беларусі. Такім чынам Беларусь на новшы час пачала свой шлях да дзяржаўнасці. Гэта вельмі важная дата, і заўсёды беларускія нацыяналісты святкавалі гэтую дату, в якіх бы умовах мы не знаходзіліся. Гэтыя акцыі праводзіліся як в Беларусі, так і па-за межамі Беларусі. В Варшаве рух салідарнасці разам 1 лютого праводзіл акцыю в Варшавской цитадели, на месте, где российские карники повесили Рамуальда Траугута, апошнего диктатора повстания, его поплечников. Акция была вельмі добрая. Я ведаю, что вельмі паспяховая акция была на Беласточчыне, там, где народился Кастусь Каліновскі. Там был автопробег, демонстрации. І гэта вельмі добра, тому што сёння для Беларусі жахлівыя проста часы. Я не ведаю іншага часу, як так было б жахліва для будучыні беларускага народа, тому што імперская Москва просто хоча знішчыць і Беларусь, і беларускі народ. Але тое, што было паўстанне Кастуся Каліновскага, то, что початком белорусского национального вызвольного руха был друг газеты «Мужицкая правда», заповед Кастуся Каліновского, мне здаецца, на мой погляд, робіць беларускую нацию несмяротнай. Беларуская нация выжывет. Бо был великий Кастусь Каліновскі, был подвиг. В 1863 годзе, калі 1 лютого в Вільні пачалося паўстанне, які кожны беларус ведае як паўстанне Кастуся Каліновскага. Таму Беларусь калісьці пераможа. Свой да свайго па свае. Шановныя сябры, вельмі прашу падтрымаць YouTube-канал Вячеслава Сіўчука, вельмі прашу каментаваць, вельмі прашу пашыраць інфармацыю, што такі YouTube-канал ёсць. Вельмі прашу задаваць пытанні, і, можа быць, самае галоўнае на сённяшні момант, калі ласка, хто можа, акажыце фінансавую дапамогу. Гэта можна зрабіць па першаму каментару пад гэтым відэо. Давайце разам адбудоўваць YouTube-канал, асабліва ўлічваючы тое, што знішаецца незалежная беларуская прэса і ўсё менш і менш праўдзівай інфармацыі пра Беларусь. Будзьма разам, свой да свайго па свае. 26 студзеня гэта апошні дзень выбарчага фарса в Беларусі, абсолютно трагічная дата, потому что чарговы раз было прадэманстравана, што беларускі народ не мае права выбіраць уладу. Цалкам параза рэжыма, потому что, нягледзячы на тыя лічбы, якія взятыя са стола і напісаныя, аграмадны прыход, великая колькасць адсоткаў быццам бы за Лукашенко, рэчаіснасць такая, что людей режиму загнать на участки не удалось. То, что участки были пустые, информация идет не только из Минска. Я ніколі не сомневался, что Минск в 25 году не будет голосовать.
але нават з маленькіх райцэнтраў. Абсалютна не ўдалося ані спецслужбам, ані афіліраваным з імі структураў загнаць беларусаў на выборы. Тут я бы хотел бы еще отзначить, что диаспора, она оказалась не только отрезанная железным занавесом от Беларуси, не выпадково паводзіны тых людей, які самі себя прызначили лидерами, и уже з замежжа спрабавалі дапамагчы Лукашенко при проведении этого выборчего фарса, закликая белорусов принять в ім удел. Но, як оказалось, ніякого авторитета в Беларуси они уже не маюць, и белорусы игноровали мерапрыемства, которое проводила лукашэнкаўская банда, хотя за гэта пагражалі зноў-такі рэпрэсіямі і праводзілі гэтыя рэпрэсіі, бо з 2020 года тэрор супраць беларускага народа, палітычныя рэпрэсіі не спыняліся ані на хвіліну. Гэты выбарчы фарс адбываўся в умовах, калі ўжо вельмі вялікая колькасць беларусаў знаходзіцца па-за межамі Беларусі, і режим Лукашенко просто позбавил их права нават удзельнічаць в лукашэнкаўском выборчем фарсе. Потому что зрабіць нейкія лічбы в замежжы, где можно в открытую ненавидеть Александра Лукашенко, режиму было немагчыма. Тому просто позбавлены были права голосовать все громадяне Беларуси, которые поза межами Беларуси. Ненависть до Лукашенко в Беларуси не меньшая, чем на диаспоры, але ж там есть карные структуры дастаткова моцныя. Что тычыцца диаспоры, то 26 студзеня в неделю адбываліся розныя акцыі на диаспоры. Я прымаў удзел в двух акцыях, якія адбываліся в Варшаве, выступаў на акцыі, якая была арганізаваная беларусамі Варшавы разам з шэрагам іншых арганізацый, і дзе выступалі палітыкі, якія з'явіліся якраз в 2020 годзе і пазней. І таксама выступаў на акцыі, якую арганізавала Вольная Беларусь Зенона Пазняка. Казаў в тым ліку, што в гэты трагічны дзень, а 26 студзеня сапраўды трагічны дзень для Беларусі, бо права беларускага народа выбіраць уладу, яна замацавана в Конституцыі, в законах, але ж это все игноруется лукашэнкаўскай бандой с 96 года. А я ж нагадывала, что 26 студзеня гэта дзень народзінаў героя Беларусі Міхася Жизневского, светлого человека, светлого беларуса, які ёсць герой Украины, які ёсць адзін з першых герояў небеснай сотні Майдана. Таксама гэты дзень, калі загінуў у барацьбе за Украіну вядомы беларускі палітвязень Эдуард Лобов. Шмат розных тэмаў падымалася на гэтых мітынгах, тут переплеталася рознае, бо шмат хто спрабуе абеліць лукашэнкаўскую ўладу до 2020 года. Гэта дастаткова вносіць шмат розных адценкаў на тле трагедии белорусского народа, бо сам по себе выборчий фарс – это просто трагедия. Я звертаю увагу, что выборчий фарс – это технология, якая может быть применена в любой краине света. Технология вельмі добра адпрацавана. І сведчаць пра гэта менавіта тыя лічбы, якія былі агучаны в Беларусі. Акрамя того, гэты выбарчы фарс яшчэ несе якую небяспеку, бо галоўная яго мэта, чаму ён праводзіцца датэрмінова, гэта падрыхтоўка Масквой да Трэцяй сусветнай вайны. Я не оговорился ни Лукашенко, потому что Лукашенко дзейнічае в межах пэўнай ідэалогіі, гэта ідэалогія расійскага імперыялізма, а расійскі імперыялізм менавіта, як і весь свет, рыхтуецца да Трэцяй сусветнай вайны, і мэта гэтага датэрміновага выбарчага фарса закласці асновы для будучай мабілізацыі беларусаў. І гэтую мэту рэжым праваліў, таму што ім удалося людзей загнаць нават выбарчыя участкі. Можа, таму 27 студзеня была прапагандовая передача на ОНТ, якую вёл тур. Я вельмі здзіўлены, што няма нотаў з боку Польшы і іншых краінаў, Міністэрства замежных спраў Беларусі наконт гэтай перадачы, што не збуджаны крымінальныя справы па самому туру. І
і па іншых прадстаўнікоў сілавых структураў, якія груба парушаюць уже заканадаўства еўрапейскіх краінаў, бо акцыі адбываліся не в Беларусі, і ўлады, натуральна, гарантавалі удзельнікам акцый бяспеку. Натуральна, в Беларусі в 2020 годзе павернулі сталінскія часы, але ж нават часы Сталіна такого ідыятызма, якое прадэманстраваў Тур, не было. Між іншым, калі я его слухаў, я прыгадываў такую тэзу, дастаткова цікавую, калі Лукашенко, які вельмі шмат сіпел 26 студзеня, спрабаваў там адказваць на пытанні журналістаў, увесь час хлусіл, але ж быў в цэнтры ўвагі інфармацыйнай прасторы, якая да гэтага часу чамусьці нават незалежная прэса нахабна называе выбарчы фарс выбарамі, што абсалютна непрымальна. Так вось, Лукашенко калісьці казал, што он прыглядваўся да сваіх геяў, вот, яны ж нормально работают, я ж паглядзела, я проверила, яны добра. Вот я про это думал, калі вылез гэты тур. Вот так вось, гей-тур. Ты, конечно, зараз можаш парушаць заканадаўства, рабіць крымінальныя злачынства сваімі перадачамі, запрашаючы туды сваіх сексуальных партнеров, давно придыравленных, бо вы давно придыравленные ГБ. Але ж калісьці будет закон, калісьці будет справедливость. И в твоих годах все-таки я вельмі спадзяюсь, что ты доживешь до справедливого суда и откажешь за все свои гнусные и подлые словы, калі ты ображаешь белорусов. Цудоўна разумею, что тебе лукашенковская банда платит для того, как знищить белорусский народ. Але ж ваш час закончится. Хотел бы нагадать, что большие лічбы писали себе розные диктаторы, пасля ихний лёс был страшный. И гэты выбарчы фарс самым галоўным лукашенковская банда проиграла. Бо сёння ніхто ані в Москве, ані в Вашингтоне, ані в Брюсселе не зможа зразумець, куды будут стрелять белорусы, калі Лукашенко проведзе мобилизацию, а сил у него для этого хопіць, и раздаст патроны. Таму, Тур, хадзі покуль на воле, але час твой, як і Лукашэнкі, калісьці закончыцца. Третья падзея, яна светлая, яна была в гісторыі Беларусі. Гэта Верховный Совет 11-го скликання, дзе яшчэ не было Беларускага народнага фронту адраджэння. Гэта Верховный Совет яшчэ савецкага часу, дзе не было выбараў. Хаця нават там выбарчы фарс был значна больш шчыры, чым выбарчы фарс, который проводит Александр Лукашенко. Так вось, па рашэнню камуністаў, якія былі манаполістамі тады па ўладзе, под ціскам Москвы, Верховный Совет 11-го скликания 35 годов тому назад принял закон о мовах. Это был абсолютно необходный белорусской нации закон, потому что жахливая русификация, якая адбывалася под советской оккупацией, яна не мае аналогов в іншых союзных республиках. После знакомитого визита Микиты Хрущева в Беларусь и того, как он образился на беларускую мову при адным з выступаў, ён сказал, что чым хутчэй беларусы будут размаўляць по-расійску, тым хутчэй наступіць камунізм. Натуральна, ніякого камунізма і не магло наступіць, гэта все эксперименты і утопія, а ж адразу былі гвалтам закрытые все беларускамоўныя школы в городах и остались только по вёсках. Таким чынам была закладзена страшная дискриминация белорусской мовы. И только в початку 90-го года удалось домагчыся справедливости. Тут вельмі великая роля классика белорусской литературы Василя Быкова и іншых выбітных прадстаўнікоў беларускай інтэлігенцыі, якія непасрэдна звярталіся до Михаила Горбачова, які праводзіў перабудову, про той этнацид, які рабіўся ўладамі в Беларусі, про тое, што нельга, каб знішалася беларуская мова, таму быў прыняты закон аб мовах. І толькі калі пачвара Александр Лукашенко
выиграл выборы 1994 года, гэты закон был скасаваны. А до гэтага Беларусь упэўнена ішла да ўмацавання сваёй дзяржаўнасці, суверэнітета, да дабрабыта, таму што мова – гэта зброя. Я специально казал про гэтую дату, бо Габьё распаўсюджвает плёткі, что этот закон приняты Белорусским народным фронтом отражения. Это абсолютно неправда. Еще раз подкреслю, что еще депутатов от Белорусского народного фронту в Верховном Совете БССР не было, калі прымаўся гэты абсолютно необходный белорусской нации закон. Бо без мовы вельмі цяжка жыць чалавеку ў свеце, тым больш народу. Чацвёртая падзея, яна, в прынцыпе, для меня досыць непрагназаваная. Я все-таки спадзяваўся, што гэтай падзеі не будзе, таму што з 1 лютага США ввело мыты супраць Канады, Мексікі і Китая. Вось такі набор краінаў. Больш таго, наперадзе магчыма введзенне мытаў супраць краінаў Еўразвяза, што непасрэдна прывядзе да жахлівага крызіса в эканоміках Европы, якія і так маюць вельмі шмат сёння непрыемнасці, бо можна паглядзець статыстыку па Нямецчыне, якая з'яўляецца лакамативом все европрасторы, и побачить, что при любых раскладах экономика Европы мает вельмі кепскую будущее в ближайшей перспективе. Ясно, что Китай претендует зараз на гегемонию в свете, это зразумела, але ж борьба с Канадой и с Мексикой могут дорого каштаваць и самим Злучаным Штатам Америки. Гэта все звязана з той праграмай, якую мае Дональд Трамп. Ён вельмі хоча зрабіць Злучаныя Штаты Амерыкі зноў вялікай. Падкрэслю, што не першы раз в свеце разгараецца барацьба за гегемонію. Нам, беларусам, трэба, каб былі моцныя Злучаныя Штаты Амерыкі. Бо гэта краіна, якая адстойвала дэмакратыю зусім нядаўна ва ўсім свеце. Але ж часы змяніліся. Внутри Америки Дональд Трамп заморозил вельмі шмат праграмаў. Заморожены зараз і праграмы, якія ішлі на замежную падтрымку, таму што гэтыя праграмы прапагандавалі не дэмакратію, не правы чалавека, а прапагандавалі рэчы, звязаныя з тым эксперыментам, які я называю неабальшавізмам, калі зноў-такі человека примушают быть безбожником. Коли ранее Ленин и его шайка брали положение марксизма про диктатуру пролетариата и быццам бы рабочие, головный класс, это была, конечно, демагогия, бо рабочие так само моцно потерпели от диктатуры коммунистов, то теперь праз тых олигархов, якія сколотили великий спекулятивный капитал, пайшла перевага іншым меншасцям. Гэта сексуальныя, расавыя, рэлігійныя меншасці. Зноў-такі для знішэння вось гэтага традыцыйнага грамадства заходняга, якое немагчыма без хрысціянства, так склалась гісторыя, немагчыма без асноўных рэчаў, чаму і Европа, і Злучаныя Штаты Амерыкі мелі такі дабрабыт і такі ўзровень свабодаў. Что вельмі добра в Дональде Трампа, это то, что ён першы палітык за апошнія некалькі десяткаў гадоў, які в адкрытую все-таки зрабіў выклік гэтым сілам. Там вельмі шмат падводных каменняў, але ж за спробу спыніць беззаконне, за спробу спыніць парушэнне правоў і свабодаў народаў і асобаў, все-таки трэба ацаніць высілкі Дональда Трампа і зразумець, што гэта ему может вельмі дорага каштаваць. Аспрэчваюцца его указы, якія дастаткова супярэчлівыя, таму што шмат людзей все-таки працуюць в камандзе Трампа, і гэта людзі розныя. В тым ліку і ёсць зноў-такі сусветныя алігархі,
які знову-таки порушають право, бо не спиняють свою комерційну діяльність, навіть коли їх Дональд Трамп призначає на державні посади. Я боюсь, что будет удар в бок Дональда Трампа. И от этих сил, мне здається, это неизбежно. Ідуть війни, ви ведаєте, що на тижні знову-таки зникли питання про перемир'я, а це велике досягнення поміж Ізраїлем і Хамасом, яке, в принципі, було і прийнято під диктовку Дональда Трампа із Сполучених Штатів Америки, але ж там перемир'я є. В Україні до гэтага часу невідомо, ці удасться спиніць війну. При гэтым працягваецца паўзучая акупацыя Украіны. Зараз з'явіліся дадзеныя пра 2024 год афіцыйныя ад улады Украіны. На 360 тысячаў грамадзян Украіны зрабілася менш па афіцыйным дадзеным. Бо вельмі невысокая нараджальнасць, это апошняе месца в Европе, і вельмі великая смяротнасць, тому што вялікі адсотак пенсіянераў і, натуральна, ахвяры вайны ёсць, хаця колькасць забітых вельмі мінімізіруецца і прымяншаюцца Зеленскім і украінскай уладай. Ну і самае страшнае гэта тое, што дастаткова вялікая тэрыторыя Украіны ўжо акупавана, і далей збіраюцца яны працягваць наступаць на Украіну. Тэмпы прасоўвання расійскіх войскаў запаволіліся, таму што за студзень месяц расійскія войскі акупавалі крыху больш 300 кіламетраў квадратных. Гэта в разы менш, чым было в лістападзе 2024 года. Але ж кожны квадратны кіламетр, які захоплівае расійскае войска, это удар не толькі па Украіне, гэта удар па всей Европе, по всему человечеству. Бо рэваншысты, якія сёння сядзяць в Крамлі, яны сапраўды не людзі, і на вялікі жаль, расійска-украінская вайна іх узмацніла. Так не павінна было быць. Я не ведаю, была бы гэтая вайна, калі бы прэзідэнтам Злучаных Штатаў Амерыкі быў бы Дональд Трамп, але ж дапускаю, што Путін, калі бы Трамп был прэзідэнтам, пабаялся бы вводзіць свае войскі ва Ўкраіне. Гэта цалкам магчыма, але ж гэта ўжо нейкая альтэрнатыўная гісторыя. Самае важнае, каб вайна была спынена ва Ўкраіне і не коштам на братняга народа, не коштам Украіны. Не з'являюсь тут оптимистом, еще раз скажу то, что уже казал, что коли кажут про перемовы про Украину, часом кажуть про то, как там приймав уділ і Лукашенко, і представники діаспори. Мені здається, перемови будуть навіть без уділа України. Колькі би демагогії зараз не казали сусветні політики, колькі би не було зараз пригожих сказів про те, що без України ми нічого вирішати не будемо. На жаль, жорстка рэчаіснасць, якая падмацоўваецца тымі трагічнымі падзеямі, якія адбываліся ў 20 стагоддзі. Бо Дональд Трамп чаму праводзіць такую палітыку? Вот людзі не до конца разумеюць, што адбываецца. Таму што і ён, і ягоныя калегі па камандзе арыентуюцца на класічную геапалітыку, а там все дастаткова жорстка сказано, и на досвід 20-го стагоддзя. Я хотел бы просто нагадать, что жахливый сталинский Советский Союз был союзником США и Великобритании. Хотя репрессии были огромадные, хотя десятки миллионов громадянов было знищено коммунистами. Не трэба забывацца пра гэта, не трэба забывацца пра сваю гісторыю. І в першую чаргу трэба спадзявацца на людскасць і на ўласныя сілы беларускага народа. Да, тыя падзеі, якія адбываюцца ў свеце, яны непазбежна падводзяць пад гэтую тэзу. Свой да свайго па свае. Шаноўныя сябры,
запрашаю на традыцыйную акцыю беларусаў Варшавы, якая адбудзецца в нядзелю 9 лютага а 14 гадзіне каля помніка Каперніка. Прашу тых людзей, якія баяцца, а яны маюць на гэта падставы, выкарыстоўваць маскі, не саромецца масак, але ж прыходзіць з нашымі сцягамі, бо будет жахліва для беларусаў, якія сёння пад акупацыяй лукашэнкаўскай банды, калі на дыаспоре хаця бы не будуць казаць о той трагедыі, якую напаткаў беларускі народ. Імя гэтай трагедыі жахлівы лукашызм. Прыходзьце на акцыю беларусаў штотыднёва, нядзеля о 14 гадзіне, помнік Каперніка свой да свайго па свае. 1 лютага я вельмі быў узрадаваны, таму што даведаўся з раніцы, яшчэ калі не было інфармацыі ў СМІ, аб вызваленні Паліны Шарэнты-Панасюк. Чалавек, які прайшоў в лукашыцкіх застенкаў 10 колаў сапраўднага пекла. Вельмі хацеў бы, каб все добра было у Паліны і яе сям'і, бо сапраўды выпакатана было за апошнія 4 гады вельмі шмат. На жаль, і 1 лютага, і пасля буду зноў арыштоўваць беларусаў, зноў будуць катаванні палітвязняў, яны не спавальняліся ні на дзень, зноў будет працягвацца палітыка тэрора і рэпрэсій, бо банда ёсць банда. Але ж мы памятаем пра тое, пра што прайшлі беларускія палітвязні в беларускіх турмах. Жахліва все. І як арыштоўвалі Паліну Шарэнту-Панасюк, і як пад ціскам спецслужбаў яе доўга не прызнавалі палітвязням праваабарончыя структуры. Это ганьба для правоабарончых структур, якія на Захадзе. Это ганьба для аб'яднаных дэмакратычных сіл. Вось. І тое, як лукашэнкаўскі рэжым накідываў один тэрмін ёй за другим. Все это абсолютная нелюдскость. Это сведчанне того, до чего приводит беззаконие, калі сказ «нам не до закона» в устных Лукашэнкі приводит до того, что просто людей катуют, над людьми здекуются над белорусами. Белорусы сопротивляются. Беларусь сопротивляется и в камерах турмаў. Белорусы сопротивляются и на диаспоре, потому что на тыдні таксама была вельмі добрая навіна, што вылучаны літоўскім депутатам Мікола Статкевіч, адзін з лідераў беларускай апазіцыі, на Нобелевскую премію мира. Гэта вельмі добра. Мы не павінны забывацца пра нашых герояў. Жадаю Паліне шчасця в той вот самый, может быть, цяжкі для яе момант, калі яна яшчэ вдалеке ад сваёй сям'і. Сведчаннем моцнасці Беларусі з'яўляюцца менавіта людзі. Не загіне Беларусь до того часу, покуль беларусы будуць заставацца людзьмі. Бо Беларусь жила, жыве і будзе жыць. Жыве Беларусь!